Для беларускага кніжнага рынку не навінка, калі сам аўтар прэзентуе сваё дзіця. Так і зараз новую кнігу, якая толькі выйшла ў свет пад назвай «Пераход», у Солигорск прывез Анатоль Кудласевич. Уже в Белкниге сложилась такая традиция, что вот в конце года мы постоянно приглашаем писателей к себе в магазины, и чтобы познакомиться поближе с деятельностью. Ён нарадзіўся на Палесе, скончыў сельскагаспадарчы тэхнікум, атрымаў прафесію ветэрынара. Пра жыццё ў вёсцы пазнаў хлеб фермера. Але лёс беларуса павярнуўся інакш. Трагічнае каханне падштурхнула Анатолія Кудласевіча да творчасці. Спачатку гэта былі вершы, затым вучоба ў Маскве, літаратурным інстытуце. Анатоль працаваў у будаўніцтве, на тэлебачанні, радыё. Зараз беларускі пісьменнік, стараста ў мінскім прыходзе архангела Михаіла. Небесаў, сабе спагады, лісток абросены з бярозы. Пятница 13-2013 года. Анатоль Кудласевич прэзентуе на Солигорскай зямлі сваю кнігу «13. Шчаслівы лік для пісьменніка». Менавіта столькі гадоў яго літаратурныя радкі рыхтаваліся да друку. Сёння пераход дайшоў да чытача. Тыраж невялікі, 2000 экземпляраў. Выдавецтва «Мастацкая літаратура». У книгу выходит оповесть «Невеликий переход», «Шлях Мессии» тоже невеликая оповесть и несколько оповеданий. Коли быть щирым, это, может, 10-я частка того, что написано в прозе. Вот уявите, что таких могло быть 10 книжечек таких. Апошні раз Анатоль Кудласевич быў у Солигорску, калі горад святкаваў 33 гады з дня заснавання. Цяпер пісьменнік зноў у горадзе шахцёраў, і гэтыя радкі, напісаныя шмат год таму, прысвечаны равесніку Анатолія Кудласевича Солигорску. Скажи, душа, ты сумавала у тым жыцці паэту, ты свой славянскі боль трымала. Я люблю гэты горад, горад шахцёраў, і ён, конечно, ён увесь на вачах вырас, на вачах ваших бацькоў, і ваши бацькі яго будавалі. Сёння замест заняткаў па беларускай літаратуры вучні слухалі вершы і песні Анатолія Кудласевича. Пераход ад малога у дарослае жыццё Паліна Сямяшкіна ацэніла як будучы прафесіянал. Дзяўчынка і сама піша вершы. Узнать, как правильно писать и что именно надо делать. У него стихи, они есть такие с долькой такой грусти. Я познакомилась впервые с этим поэтом. Он пел песню, связанную с моим именем, мне очень понравилось. Любы рэйтинг – справа суб'ектыўная. Калі кніга не фігуруе ў нейкім спісе, гэта не значыць, што яна не вартная. Пакупнікі крамы на кошт гэтай думкі таксама сцвярджаюць, у нашых ёсць чаму павучыцца. Пасля невялікай прэзентацыі, а яна шла каля гадзіны, набыць кнігу беларускага пісьменніка пажадалі шмат пакупнікоў.